З 26 лютага ўступілі ў сілу нормы дэкрэта нумар 7 аб развіцці прадпрымальніцтва, які з'яўляецца ключавым дакументам з пакета нарматыўных прававых актаў па паляпшэнні бізнес-клімату ў краіне. Многія адміністрацыйныя працэдуры спрошчаны, сістэматызаваны і нават ліквідаваны. З усімі асаблівасцямі новаўвядзенняў і змяненняў зараз знаёмяць на месцах прадстаўнікі рэспубліканскіх органаў кіравання. У рэгіёнах ладзяцца сустрэчы і семінары па навучанні дзелавых колаў асновам вядзення бізнесу. Падобная нарада прайшла ў Віцебску. Ініцыятарам яе выступіла Міністэрства архітэктуры і будаўніцтва Рэспублікі Беларусь. На яе запрасілі прадстаўнікоў управленняў па капітальным будаўніцтве, жыллёва-камунальнай гаспадарцы, прадпрымальніцкіх структур і ўсіх зацікаўленых асоб. Теперь субъекты предпринимательской деятельности смогут буквально в течение одного дня по уведомительному принципу осуществлять тот вид деятельности, который определен декретом номер 7. В основном это сфера услуг, торговли. Более, если так сказать, удельный вес этих видов деятельности занимает 95% в общем объеме. Декрет, он ориентирован на добросовестного предпринимателя, это в первую очередь, потому что мы понимаем, что мы открыли ворота, лазейки для, поверьте мне, вот по технической модернизации можно делать все, что угодно, втихаря, но это чревато потом ответственностью. Если что-то произойдет, то теперь уже не органы Гостройнадзора не будут нести, не власть будет нести, а он сам собственник будет нести полную ответственность за то, что произошло. Нарада праходзіла ў рэжыме онлайн-канферэнцыі. На сувязі былі прадстаўнікі ГАР райвыканкамаў, у якіх таксама ўзнікае нямала пытанняў наконт рэалізацыі нормаў дэкрэта нумар 7. Па многіх з іх былі дадзеныя канкрэтныя тлумачэнні і дапаўненні, неабходныя для вядзення бізнесу.